Благослови, душе моя, Господа, благословен еси, Господи. Преображенскому храму в нашым аграгарадку больш чым 120 гадоў. На працягу не аднаго стагоддзя ён збіраў і аб'ядноўваў у агульнай малітве не толькі вернікаў Моталя, але і людзей з суседніх вёсак. Царква Преображення в аграгарадку Моталь з'яўляецца помнікам архітэктуры 19 стагоддзя. Яе будынак зроблены ў выглядзе карабля і зверху заканчваецца купалам, які ўяўляе сабою неба як сімвал выхада з жыццёвых няўзгод. Купал жа заканчваецца главой, на якой стаіць крыж. 5 глав нашага храма абазначаюць Ісуса Хрыста і 4 евангелістаў – Луку, Іанна, Матвея і Марка. У царкве ёсць абразы, напісаныя на афоне. Яны асабліва ушанаваныя нашымі прыхаджанамі. Названа царква у гонар свята Преображення Гасподняга, калі яна была асвечана. Кожны год 19 жніўня і ў храме, і на цэнтральнай плошчы вёскі збіраецца шмат людзей, каб разам адзначыць гэта свята. Цікавы той факт, што Мотальская царква дзейнічала пастаянна. Яна не зачынялася ні ў гады Вялікай Айчыннай вайны, ні ў часы атэізму. За гады існавання царквы ў Моталі змянілася шмат святароў. Яшчэ жыве ў памяці прыхаджан Мікалай Міхайлавіч Чекіюк, які праслужыў у царкве больш за 40 гадоў. На цяперашні час настаяцелем царквы з'яўляецца іерэй Пётр. Гэта 24-й настаяцель у гісторыі Мотальскай царквы. Дзякуючы яго намаганням і дапамозе прыхаджан праведзены капітальны рамонт храма. І ўнутры, і звонку храм значна змяніўся. Прыгажэе таксама і прылеглая тэрыторыя. Доўгі час са сваімі спадзяваннямі і надзеямі прыходзілі ў Мотальскую царкву і жыхары вёскі Тышкавічы, пакуль у іх не з'явіўся свой храм. А адбылася гэта значная падзея раніцай 27 кастрычніка 2007 года, калі калакольны звон абвясціў пра першае служэнне ў новым храме. Будаўніцтва царквы ў вёсцы Тышкавічы звязана з трагічнымі падзеямі, якія адбыліся 4 лістапада 1943 года. У той халодны лістападаўскі дзень, калі ўсе праваслаўныя хрысціяне адзначалі свята казанскай іконы Божай Маці, жыхароў вёскі сагналі на могілках, на расстрэл, за тое, што партызаны забілі 2 нямецкіх салдат. Многія відавочцы і ўдзельнікі тых трагічных падзей лічаць, што менавіта заступніцтва казанскай Божай Маці выратавала вёску ад знішчэння. Усе засталіся ў жывых, акрамя 12 чалавек, якія былі расстраляныя. Такім чынам, самім лёсам было наканавана мець у вёсцы царкву і назваць яе ў гонар іконы казанскай Божай Маці. З першага дня існавання і па сённяшні час настаяцелем храма з'яўляецца іерэй Георгій. Радуе і тое, што на сённяшні дзень пры храмах Мотальскага сельскага савета дзейнічаюць васкрэсныя школы і праваслаўная бібліятэка, дзе шмат духоўнай літаратуры як для дзяцей, так і для дарослых.